Позвонил начальник мой, говорит: Вадик, так, заправляю полный бак, машина на убой. Я так расстроился, теперь, говорю, кошмар. Вадим Школьны, карэны жыхар Крывога Рогу. Усё жыццё прапрацаваў на беларускіх прамысловых самазвалах. Пачынаў на 100-тонавых машынах. З пераходам на пенсію перасеў на 30-тонавік. Кажа, што 1 сакавіка 2022 года запомніць на ўсё жыццё. У той дзень ён ехаў ратаваць свой родны горад ад калоны расійскай арміі, што прарывалася з боку Миколаевской вобласці. У меня ж тогда аж мурашки по коже шли. Ну, немножко боялся, конечно. Ну, руководство с нами было постоянно. Они сзади шли, а мы спереди. Сколько смогли, мы протянули, сколько нам разрешили ВСУшники. В ярку стали, все, ребята, с баков солярку слить, скаты спустить, и все, ребята, вы свободны, спасибо вам. 100-тонник туда бы не дошел. Там только один выход, сорокачи и моя малышка в кучу собрали, все. Ну, хорошо, что не подпалили. А гэта ён, адзін з 6 гігантаў, што выехалі з кар'еры насустрач расійскай арміі і спынілі ўзброеную калону. Беларускі прамысловы самазвал «БелАЗ» пад нумарам 248 з украінскім сцягам. Слава Украине! Девочка, велосипед, малыш. В основном девочка. Ну, она маленькая, юркая, работоспособная девочка. 7 метраў даўжыні, 3,5 шырыню, каля 4 вышыні. Важыць амаль 30 тонаў. Гэтая машына самая маленечкая з сямейства белазаў. Налета ёй споўніцца 30 гадоў. Вадим распавядае, што ў канцы працоўнай змены у яго ёсць традыцыя. Ну, пока, девочка. У той дзень, кажа, думаў, што цалуе яе ў апошні раз, але самы маленькі БелАЗ выратаваў вялікі крыўбас. Злучаныя паміж сабой самазвалы спынілі калону. Машыны заблакавалі праезд на трасе да чэрвеня 2022 года. На гэтым фото крайне справа Вадиму БелАЗ. Место перекрытия дороги было выбрано не случайно. Это район села Макаровка на границе Днепропетровской и Николаевской областей. Здесь узкий участок дороги, а вокруг болотистая местность. Белорусские самосвалы и украинское болото остановило колонну российской техники. С полковником Национальной гвардии Украины выезжаем на место, где стояли БелАЗы. Александр Пискун, ветеран обороны Лисичанску, у 2015 году атрымаў там ранение. У сакавіку 2022 был у складе Рады обороны Крывога Рогу. Кажа, что оборонцы городу были папярэджаны про планы расейцаў. Таму захопники доехали до межы Днепропетровской области со значными стратами. Частку российской колонны ЗСУ разбили с вертолетов в зоне Баштанки и Нового Бугу Миколаевской области. Наши герои-летчики большую частку колонны разбомбили, другая частка колонны ўсё ж таки пайшла далей. Скажем так, галоўны дозор кацапскі дайшоў сюды, але убачыўшы, што праходу няма, за нас тады было і надвор'е. Маразоў не было, было мокра, дажджы былі, па зямлі нельга было ехаць. Атакамі з паветра па калоне расійскага войска Рада обороны Крывога Рога выйграла час. Пакуль украінскія лётчыкі бамбавалі тэхніку, пастанавілі, што закрываць шлях рэшткам калоны будуць з тым, з чым асацыюецца Крыўбасаўскі рэгіён гіганцкай прамысловай тэхнікай. Думка прыйшла, што трэба нешта цяжкае і нерухомае. Калі мы гаворым пра гіганта, то першае, што прыходзіць у галаву, гэта БелАЗ. Гэта і ёсць гігант. Был сад на самом маленьком БелАЗе. Но именно этот БелАЗ остановил вторую армию мира на пути в Кривой Рог. БелАЗы простояли на Миколаевской трассе 4 месяца. 5 з 6 машин были эвакуяваны спецтранспортом. Вадиму БелАЗ выстаяў у сутычцы з расійскім войскам. Пасля ўсіх падзеяў завёўся і даехаў у родны кар'ер. Из 6 машин моя только одна девочка своим ходом дошла. Мы с начальником подсуетились, тут 4 часа мы с ней суетили. То там побежала, то там побежала. Правда, скаты долго качал. Не, компрессор качал. Мое дело подсоединить все. Сделали своим ходом. Крыварожскія горно-узбагачальныя камбінаты, ГОКі, якіх называюць на Крыўбасе, выкарыстоўваюць беларускія самазвалы як асноўную великагрузную тэхніку для транспартавання руды. З пачаткам поўнамаштабнага ўварвання Крывы Рог разарваў больш як паўвекавыя адносіны з беларускім горадам-пабрацімам Жодзінам, дзе белазы і вырабляюцца. В течение больше чем 50 лет одним из самых ключевых партнеров для Кривого Рога был город Жодино в Беларуси. Но в результате объективно террористической политики Лукашенко мы полностью прервали отношения с этим городом. Сессия городского совета разорвала партнерские отношения с городом. А наши предприятия прекратили контракты на поставку оборудования из Беларуси. То есть в результате Беларусь еще потеряла там десятки миллионов долларов, которые мы давали этому городу. Старыя машыны, якія цяпер працуюць у кар'ерах, стануць донарамі для больш новых белазаў. Новыя самазвалы крыварожскія горна-узбагачальныя камбінаты плануюць закупляць у японскіх і амерыканскіх вытворцаў великагрузнай тэхнікі.
Андрій Яковін, Віктор Лявчук, Всеволод Шликов, Білсад.